Дякую. Франциск Скарина. Кніга друкавання змяніла ўвесь свет і стала перадумовай рэфармацыі, а праца Франциска Скарыны запісала яго імя залатымі літарамі ў гісторыю Беларусі. Ведай сваё. Мартин Лютер! Сценарист Карен Ван Хольст Пелликан. Режисер Денис Вотс. Шторм. Палаючий лист. Забирайтесь, худшей! Олеся, мы со штормом. Пойдем. Слушай, все выбор. Налево, поглянь.